Нечаканае рашэнне папы Францішка. Святы пасад прызначыў новага дапаможнага біскупа ў пінскую дыяцэзію. Ім стаў лідскі пробашч ксёндз Андрэй Зноска. Хрысціянская візія нагадвае, роўна год таму будучага біскупа затрымлівалі так званыя сілавікі. Вітаю, шаноўнае гаспадарства, з вами Вітаў Ціўчык, запрашаю на аб'ектыў. Святлана Ціханаўская сустрэлася з кіраўнікамі Вугоршчыны, Сербіі і яшчэ дзясятку краінаў. А лукашэнкаўскі прэм'ер з візітам у Нікарагуа. Спіс краін, прызначаных для візітаў Галоўчынкі, ён на 100% западае са спісам аўтарытарных рэжымаў лацінаамерыканскага рэгіёну. Не пашанцавала з народам. Лукашенко скардзіцца на беларусаў у сувязі з непагаддзю. Начнем с пренеприятнейшего вопроса и для руководителей вертикали власти, и для страны в целом. Калапс на беларуска-польскай мяжы. Кіроўцы едуць праз Тэрэсполь, бо Латвія і Літва забаранілі ўезд беларускім аўтамабілям. Некоторые из стран сейчас в буквальном смысле распространили эти санкции на всех белорусов. Эканамічная супраца з найбяднейшымі краінамі. Прызначаны Лукашэнкам прэм'ер-міністр здзейсніў турнэ па дзяржавах так званай далёкай дугі. Які вынік ад візітаў Рамана Галоўчынкі ў Лацінскую Амерыку і ці ўдалося заключыць выгадныя дамовы, ведае Ян Федарович. Прэм'ер-міністр Раман Галоўчынка з візітам у Нікарагуа. Па выніках дамовіліся аб падпісанні ўгодаў на суму $85 мільёнаў США. З Нікарагуа да нас паедзе кава, какававыя зярняты ды фрукты. Беларусь жа будзе перадаваць прадукцыю вытворчасці Амкадору. Акрамя таго, Менск марыць пра стварэнне зборачных вытворчасцяў. Я думаю, что мы очень внимательно рассмотрим ваши озвученные вами предложения по созданию в дальнейшем уже производств белорусской техники в Никарагуа с перспективами их экспорта в другие страны региона. На дадатак Галоўчынка запрапанаваў навучаць нікарагуанскіх студэнтаў у Беларусі, а яшчэ, каб беларускія кампаніі вырошчвалі ў Нікарагуа бульбу. Нікарагуа гэта бедная краіна, гэта краіна, в якой таксама негатыўная сальда экспорту і імпорту, то бок яна пераважна закупляе больш, чым сама прадае. Гэта краіна не можа стаць нейкім сур'ёзным, вялікім гандлёвым партнёрам Беларусі. Нікарагуа сталася фінальным пунктам візіту Рамана Галоўчынкі ў краіны Лацінскай Амерыкі. Перад гэтым прэм'ер наведаў яшчэ Кубу і Венесуэлу. Адметна, што гэтыя дзяржавы адносяць да самых бедных у рэгіёне. Гэтыя краіны аб'ядноўвае адно, гэта палітычны рэжым, які адпавядае паняццю дыктатура. Вось з гэтымі рэжымамі беларускі рэжым і здольны яшчэ падтрымліваць хоць нейкія кантакты, ладзіць візіты. На выспе Свабоды Галоўчынка абвесціў пра аднаўленне зборкі беларускіх трактароў, а таксама пра жаданне нашай краіны зрабіцца хабам для прасоўвання кубінскай фармакалагічнай прадукцыі на рынке Еўразійскага эканамічнага саюзу. Добро пожаловать. Канкрэтыкі па выніках візіту ў Венесуэлу яшчэ менш. Затое Галоўчынка падтрымаў кандыдатуру дзейнага прэзідэнта Нікаляса Мадура на новых выбарах. Той у адказ славіў Лукашэнку. После развала Советского Союза президент Александр Лукашенко твердо поставил целью найти свой путь развития и добиться. Прокатиться, поразмаўляць з такімі ж небаратамі, як і яны самі, ну і паказаць карцінку па тэлевізары, можа, якія-небудзь аналітыкі будуць казаць пра вялікія дыпламатычныя прарывы беларускага рэжыму ў краінах, як кажуць, далёкай дугі. Лацінаамерыканскі рынак сельскагаспадарчай тэхнікі на ўздыме. Цягам наступных 5 гадоў ён меркавана вырасце на $3 мільярды. Іншае пытанне, што краіны з грашыма, тая ж Бразілія, наўрад ці будуць разглядаць беларускія трактары як выгадную опцыю, дадае Яўген Красулін. Ян Федарович, Белсад.
А пакуль Роман Галоўчанка ў Лацінскай Амерыцы, Святлана Ціханаўская на палях саміту еўрапейскай палітычнай супольнасці ў Вялікай Брытаніі. Абраная прэзідэнтка сярод іншага правяла перамовы з прэм'ер-міністрам Вугоршчыны Віктарам Орбанам і прэзідэнтам Сербіі Аляксандрам Вучычам. Абедзве гэтыя краіны падтрымліваюць кантакты з афіцыйным Менскам. Орбан – один из нешматлікіх людзей, на просьбу якога, скажем, Лукашенко можа вызваліць многіх палітвязняў. Не аднаго, а многіх. Можа вызваліць, напрыклад, Анджея Пачобута на просьбу Орбана. І тада атрымліваецца як бы камбінацыя, у якой, ну, скажем так, много бенефіцыяраў. Ну, прынамсі, Орбан адзін з іх. Вот Орбану Еўразвяз гаворыць, што вы не прадстаўляеце Еўразвяз, нягледзячы на тое, што Вугоршчына старшынёе. А калі вот такая схема, такая камбінацыя разыграецца, Орбан скажа, ну, добра, я не прадстаўляю, ну, бачыце. Я здолеў вызваліць вот этих палітвязняў, а не вы, спадарства, которое прадстаўляе Еўразвяз. Падбухторванне да забойства і дзейнасць замежных спецслужбаў. Пракуратура Польшчы расследуе злачынства ў дачыненні да палітыка Паўла Латушкі. Кіраўнік Народнага антыкрызіснага ўпраўлення распавёў пра дзве перадухіленыя пагрозы з пачатку года. У апошні час мы фіксуем актывізацыю спробаў ціску на канкрэтных членаў каманды Народнага антыкрызіснага ўпраўлення, асабліва на працягу гэтага паўгоддзя з боку асоб, якія прадстаўляюцца супрацоўнікамі КДБ. Яны ўжываюць метады подкупу, шантажу, пагроз, рэпрэсій у дачыненні да родных і блізкіх членаў нашай каманды. У нас зафіксаваны доказы гэтых дзеянняў. Гэта ўжо не першыя спробы стварэння рызыкаў, накіравання пагрозаў у мой адрес, у адрес членаў нашай каманды. Але гэта не мяняе мой падыход, і я працягваю барацьбу з гэтым жудасным рэжымам. У Беларусі асуджаны на смерць грамадзянін Нямецчыны Рыка Крыгер. Паводле тэлеграм-каналу «Матолька дапамажы» Менскі абласны суд прызнаў мужчыну вінаватым паводле некалькіх артыкулаў. Сярод іх незаконныя дзеянні ў дачыненні агнястрэльнай зброі, боепрыпасаў і выбуховых рэчываў, агентурная дзейнасць, найміцтва, акт тэрарызму. Праваабарончы цэнтр «Вясна» паведамляе, што справа Рыка Крыгера мае дачыненне да падраздзялення палка Каліноўскага, замежнага механізаванага батальёну «Уэстэрн», але полк Каліноўскага адмаўляе гэтую інфармацыю. Рыка Крыгер на радзіне з Берліну, яму 30 гадоў, ён працаваў у службе бяспекі, пасля медыкам у доме догляду старых. З 2021 года спецыяліст экстраннай медыцыны ў нямецкім Чырвоным крыжы. На радзіме ў Рыка Крыгера засталося непаўнагадовае дзіця. Абмежаванні, увезеныя краінамі Балтыі, ускладнілі жыццё беларускім кіроўцам. Забарона ўезду на аўтамабілях з беларускімі нумарамі паўночнымі суседзямі адбіліся на сітуацыі на беларуска-польскай мяжы. У Тэрэсполі зноў шматкіламетровыя чэргі. Таму працягне Кацярына Гардзеева. На беларуска-польскай мяжы чарговы калапс. На пункце пропуску Тэрэсполь кіроўцы чакаюць выезду больш за 20 гадзінаў. Чарга стаіць і з беларускага боку. Чарада аўтамабіляў цягнецца ад межаў Берасця. Сітуацыю на пунктах пропуску абвастрылі абмежаванні, уведзеныя напярэдадні балтыйскімі краінамі. И то, что мы сейчас видим, это 8-й пакет санкций, который в первую очередь направлен, конечно же, на режим Лукашенко. Так получилось, что некоторые из стран сейчас в буквальном смысле распространили эти санкции на всех белорусов. Учора Эстонія забараніла ўезд на сваю тэрыторыю аўтаў, зарэгістраваных у Беларусі. Цяпер беларускія машыны павінны спешна пакінуць краіну ці памяняць нумарныя знакі на мясцовыя. Гэта ж не абмежаванне супраць беларускіх грамадзян у тэорыі, гэта абмежаванне супраць беларускіх аўтамабіляў, каб нельга было імі гандляваць. Але гэтае абмежаванне не ўлічвае тое, што людзі перамяшчаюцца праз мяжу на сваіх аўтамабілях, у тым ліку, каб пабачыць сваякоў,
каб падтрымліваць сувязь з тымі, хто на выгнанні, і гэтае абмежаванне яно шкодзіць. З пачатку тыдня падобныя абмежаванні дзеюць у Латвіі і Літве. Але пасля звароту беларускіх дэмакратычных сілаў улады Літвы зрабілі паслабленне. Да 16 жніўня аўты з нумарамі BY яшчэ могуць праязджаць на літоўскую тэрыторыю. Людзі, аднак, скардзяцца. У меня есть свобода передвижения, но ее явно не будет в той мере, в которой я хотела бы. Постоянно неудобства какие? Конечно, неудобства. Вам приятно было бы стоять? Печально, что так вводят. Неудобство. Придется тогда еще машинку на литовских номерах брать. Апрача таго, Літва падоўжыла час на перарэгістрацыю аўто з беларускімі нумарамі. Гэтым можна займацца да канца года. Калі ж укласціся ў тэрміны не ўдасца, кіроўцу пагражае штраф ці канфіскацыя транспартнага сродку. И это конкретное решение, оно только последствие этого санкционного пакета, который, в принципе, хорошее направление, но корректировать свои действия, конечно, надо. Паводле санкцыйнага рэгламенту абмежаванні ўвогуле не распаўсюджваюцца на транспартныя сродкі дыпламатычных і консульскіх прадстаўніцтваў, а таксама на аўтамабілі сем'яў іхніх працаўнікоў. Цярпяць жа звычайныя беларусы. Лучше не сделали. Это однозначно. Падчас саміту еўрапейскай палітычнай супольнасці ў Вялікай Брытаніі беларуская лідарка Святлана Ціханаўская абмеркавала сітуацыю з прэм'ер-міністркай Латвіі Эвікай Сіланяй. Я думаю, што некалькі наступных дзён, тыдняў будуць вырашальныя, і потым сфармуецца нейкая ясная палітыка. Не будзе яна ідэальная, не буду нікому тут нічога абяцаць лішняга, але мы зробім усё магчымае, каб выключэнні былі працяглыя і наймацнейшыя. Пакуль еўразвяз уводзіць новыя абмежаванні, з'яўляюцца інструменты, каб абыходзіць старыя. Паводле інфармацыі супольнасці чыгуначнікаў Беларусі, за мінулыя тыдні ў Беларусь прайшлі 18 вагонаў з новымі аўтамабілямі люксавых марак. Праз Латвію ж десяткі ламбаргіні, Поршы, Феррары і Бентлі даставілі на прасткі гаманцу Лукашэнкі Аляксею Алексіну. Кацярына Гардзеева, Белсат. І ў працяг тэмы санкцыяў. Рух «Вольная Беларусь» выступіў са зваротам да краінаў еўразвязу аб дапамозе беларускаму народу ў выжыванні пад акупацыяй у змаганні за волю і дэмакратыю. У тэксце, які падпісалі палітыкі Зянон Пазняк і Павел Усаў, зазначаюць, што новыя санкцыі, уведзеныя супраць беларусаў, могуць спрычыніцца да знішчэння рэштак незалежнасці і самога беларускага грамадства, а таксама прыспешыць анексію Беларусі Расіяй. Дэмакратычны нацыянальна-вызвольны рух «Вольная Беларусь» заклікае краіны еўрапейскага звязу спыніць палітыку прыраўноўвання Беларусі і беларусаў да Расіі і да расейцаў, спыніць палітыку дыскрымінацыі беларусаў за мяжой, увесці мараторый і радыкальным чынам перагледзець апошні пакет санкцый, уведзены еўрапейскім звязам супраць Беларусі, прытрымлівацца агучаных прынцыпаў падтрымкі і салідарнасці для беларускага народу і ствараць умовы для пашырэння яго сувязяў з Еўропай і еўрапейскага ўплыву ў Беларусі. Палітыкі назвалі ўведзеныя еўразвязам абмежаванні дывановымі санкцыямі, якія датычаць простых грамадзянаў. На думку аўтараў звароту, такія захады цалкам ігнаруюць той факт, што ў Беларусі застаюцца сотні тысячаў грамадзянаў, якія актыўна выступалі супраць рэжыму Лукашэнкі і трапілі пад рэпрэсіі. Зянон Пазняк і Павел Усаў заклікалі падтрымаць гэты зварот усе прабеларускія дэмакратычныя структуры. Лукашенко зноў абураецца беларусамі. На адмысловай нарадзе ўзурпатар заявіў, што даручыў КДБ і КДК паглядзець, што не зроблена ў справе пераадольвання наступстваў урагану і як рэагуюць людзі. Паводле Лукашэнкі, некаторыя беларусы, цытата, «пальцам не зварухнуць», а толькі чакаюць, што ўлады вырашаць усе праблемы. И никто не задается вопросом, а что ты сделал для того, чтобы преодолеть эту катастрофу? И каждый сидит и ждет, что сейчас все подключим. Ладно, для того, чтобы подключить, восстановить линии электропередач, нужны специалисты. Но убрать завалы, подключиться же надо. Это мои претензии как президента к людям. Адметна, што пасля 2020 года рэжым закрыў больш за 1200 недзяржаўных арганізацыяў і задушваў праявы самаарганізацыі грамадства.
Ураган, што абрынуўся на Беларусь на выходных, прывёў да гібелі 6 чалавек. Лукашенка не абвясціў жалобы і не выказаў спачуванняў сем'ям загінулых. Яшчэ ў панядзелак пасадоўцы рапартавалі, што наступствы стыхіі пераадоленыя. Аднак жыхары Гомельшчыны зняпраўдзілі іхныя заявы. У інтэрнэце з'явіліся сведчанні аб адсутнасці вады і электрычнасці. Сёння кіраўнік вобласці Іван Крупко прызнаў, што на поўнае аднаўленне электрычных сетак спатрэбіцца прынамсі месяц. Яшчэ адна магчымасць для беларускай самапомачы. Дыяспара стварыла новую платформу для падтрымання беларускіх праектаў. Некалькі гадоў нашыя суайчыннікі карысталіся выключна глобальнымі платформамі краўдфандынгу, бо ўсе лакальныя беларускія сервісы былі знішчаныя рэжымам. Як працуе платформа «Гронка», распавядзе Мікіта Семяненка. Беларуская салідарнасць – гэта даўняя традыцыя. Талакой беларусы будавалі дамы і школы, жалі жыта і збіралі ўраджай. Сучасным увасабленнем талакі з'яўляецца краўдфандынгавая платформа «Гронка». Тут вы можете апублікаваць сваю ідэю і знайсці пад яе фінансаванне або падтрымаць праект, якога вам даўно не хапала. Сярод першых удзельнікаў платформы беларускі пісьменнік і аўтар YouTube-каналу Міністэрства сепультуры Александр Чарнуха. Ён распачаў краўдфандынг на новы зборнік апавяданняў «Гвалт». Палова кнігі ўжо напісаная. Гэта дыялог у першую чаргу з грамадствам, з кожным чытачом пра вельмі важныя і балючыя для кожнага беларуса тэмы. Распрацавалі «Гронку» беларускія праграмісты на чале з Паўлам Ліберам, стваральнікам платформы «Голас» для кантролю вынікаў прэзідэнцкіх выбараў 2020 года і сістэмы галасавання на выбарах у каардынацыйную раду ў 2024. Перавага ж «Гронкі» – адсутнасць складаных заявак, пасярэднікаў і дадатковых збораў. Да 5% збірае толькі сервіс аплаты. Да таго ж, беларускі краўдфандынг ужо не згубіцца сярод іншых проектов на сусветно ведомых платформах. Люди приходили и обращались на тему того, чтобы вернуть краудфандинг в белорусское поле. Это как раз-таки потому, что никто целенаправленно не ищет сегодня белорусские проекты на огромных площадках, там огромная конкуренция. И какого-то места, где собрано все свое, у нас не было. Аўтарамі праектаў могуць быць як беларусы замежжа, так і тыя, хто жыве ў Беларусі. Апошнім адміністратары абяцаюць дапамагчы захаваць ананімнасць. Фінансава ж падтрымаць ідэі далі магчымасць уласнікам замежных банкаўскіх картак дзеля бяспекі. Даже просто белорусская культура, мы понимаем, сегодня вызывает отторжение внутри страны, поэтому у нашего режима, поэтому, соответственно, можно участвовать, но анонимизировано. Цяпер на «Гронцы» сярод іншага можна падтрымаць выданне сусветнай класікі «Граф Монте-Крыста» ад выдавецтва Янушкевіч, праект 3D-мадэляў гістарычных помнікаў у дапоўненай рэальнасці, зборнік беларускіх калыханак ад этнатрадыцыі, падкаст праз космас і новую кнігу апавяданняў Александра Чарнухі. За дзень учора мы сабралі 430 еўра на гэтую кніжку. Это, я лічу, вельмі добры вынік. Кожны з ужо апублікаваных праектаў прадугледжвае бонусы для спонсараў. Напрыклад, падтрымаўшы пераклад «Графа Монте-Крыста», вы можете атрымаць салідную зніжку на кнігі выдавецтва Янушкевіч. А калі зробіцеся спонсарам зборніку апавяданняў Александра Чарнухі, вас узнагародзяць падпісаным асобнікам, эксклюзіўнай ты-шорткай і згадкай у кнізе ў спісе фундатараў. Такім чынам, падтрымліваць важныя справы з дапамогай «Гронкі» – гэта не толькі прэстыжна, але і выгадна. Мікіта Семяненка, Белсат. Лета вабіць беларусаў у лясы на збор ягад і грыбоў. Аднак нават ціхае паляванне не заўсёды добра скончваецца. Як не згубіцца ў гушчарах, распавядзе Аліна Скрабунова. Чарніцы, лісічкі і не толькі вабяць беларусаў у лясы. Цяпер самы сезон ягадаў і грыбоў. Што праўда, пошукі дароў прыроды могуць прынесці не толькі прыемнасць. Ціхае паляванне нярэдка заканчваецца тым, што грыбнікі губляюцца ў лесе. У крымінальным вышуку МУС адзначаюць, такіх выпадкаў паболела ўдвая. Калі летась на сярэдзіну ліпеня ў лесе згубіліся 15 грыбнікоў, то сёлета ўжо 36. Наиболее зона риска – это пожилые граждане, проживающие в сельской местности, часто одиноко проживающие, старше 70-летнего возраста. Пенсіянераў у лес, паводле ведомства, цягне як фінансавы інтарэс. Сабраныя ягады і грыбы можна прадаць. Гэтак і азарт. Беларусы хваляцца здабытым адно перад адным у сацыяльных сетках.
В лес, как видите, грибы на любой вкус. Никто не отменял вечное сыроварное сельское радио. Там кто-то удачно сходил, рвался на полянку, рассказал по одной деревне, по второй. Ну и пенсионеры пошли. У МНС сцвярджаюць, што згубіцца могуць нават тыя, хто з дзяцінства наведвае адзін і той же лес. Спрашиваем, зачем вы сюда пошли? А я в этом лесу вырос или выросла, я этот лес знаю, а хотя лес уже совсем другой. И потеряться в нем может человек, который даже там постоянно находится. Те же самые работники леса рассказывают, сколько случаев было, говорят, лес меняется очень быстро. И какие-то ориентиры, и зарубки, и дорожки, все это временно. З гэтай нагоды прадстаўнікі МУС і МНС звяртаюцца найперш да маладзейшага пакалення. Приучите вы этих пенсионеров, дедушек, бабушек к телефону, чтобы они его с собой взяли. Пускай кнопочный, хоть какой, чтобы до них можно было дозвониться или же хотя бы по пеленгу определить, где они находятся, если уже случилось, что они потерялись. Перад тым, як пайсці ў лес, ратаўнікі раяць паведаміць камусьці, куды, калі і з кім вы збіраецеся ісці. Вядома, возьмите з сабою наладаваны мабільны тэлефон, пауэрбанк, ваду, лёгкі перакус, а таксама лекі, калі вы іх прымаеце. У камуфляж лепей не апранацца. Трэба апранаць некае адзенне, якое будзе светлае і, можа быць, яскравае, нават некае рознакаляровае, бо тады, калі вас будуць шукаць, то падобнае адзенне вас значна лягчэй убачыць зверху з верталёта і пашукавікам у лесе, которые будуць ісці вас шукаць. Калі ж вы згубіліся, не панікуйце, паклічце дапамогу свістком або крыкам. Калі знайсці людзей не ўдалося, паспрабуйце выйсці з лесу самастойна. Дзеля гэтага абярыце адзін арыенцір і рухайцеся ў яго кірунку. Аліна Скрыбунова, Белсат. Не паляцець, не заплаціць. Глобальны IT-збой парушыў камунікацыю ва ўсім свеце. Аварыя закранула працу банкаўскіх сістэмаў, мабільных аператараў ды нават авіякампаніяў. Чым выкліканыя найбуйнейшыя тэхнічныя няспраўнасці ў гісторыі, ведае Дар'я Кароль. Па ўсім свеце адмянілі больш за 1000 авіярэйсаў, падлічыла аналітычная кампанія «Сірыум». Найбуйнейшыя перавознікі ЗША забаранілі самалётам узлёт, а ў аэрапортах еўразвязу пасажырам параілі запланаваць трохі больш часу на рэгістрацыю. Яны кажуць, што ў Трансавіа здарыўся збой глобальнага ўзроўню. Мы не можам вылецець за адсутнасці інфармацыйнай сувязі. Таму яны кажуць, што трэба паведамленне, ці зможам мы сёння вылецець. Затрымка рэйсаў звязаная з тэхнічнымі праблемамі CrowdStrike, кампаніі ў галіне кібербяспекі. Няспраўнасці з'явіліся пасля абнаўлення старонняй праграмнай платформы. На працоўных камп'ютарах з аперацыйнай сістэмай Windows з'явіліся так званыя сінія экраны смерці. Это абнаўленне, яно было распаўсюджана вельмі шырока па ўсей зямлі, усе гэтыя карпорацыі, это авіякампаніі, медыйныя кампаніі, усе розныя кампаніі, якія карысталіся з гэтымі сервісамі, з гэтай Windows, яны пацярпелі і не маглі папросту уключыць сваё аборудаванне і працаваць. Збой паўплываў на працу найбуйнейшых сервісаў свету. Гэта выклікала перабоі ў функцыянаванні плацёжнай сістэмы Visa, банкаў, буйных сетак супермаркетаў і гульнявых платформаў. Нязручнасці ў працы зазналі і медыкі. Гэтая праблема найвеншая, таму што яна здарылася на ўзроўні кампутараў, не на ўзроўні аплікацый ці якіх там нетворкаў, платформ, а на ўзроўні кампутэра, які стоіць собі ў бюркі, калі стоіць собі ў арганізацыі, ў аэрапорце і так далей. А вось беларускага аэрапорту тэхнічная праблема не закранула. Вылеты з Менску і прылёты ў яго адбываюцца паводле раскладу. Дар'я Кароль, Белсат. Полк Каліноўскага выступіў з афіцыйнай заявай. Новы часовы выканаўца абавязкаў камандзіра Павел Дзядзька Шурмей. На гэтым у аб'ектыве ставім кропку. Для вас працаваў Вітаў Ціўчык. Зычу ўсім добрага вечара.